Пасля феерычных паўфіналаў Кубка Беларусі па футболе гульнявы уикенд нацыянальнага першынства павінен трымаць планку і адпавядаць чаканням заўзятараў, што істотна павысіліся пасярод тыдня. АБФ ТВ распавядае пра тыя матчы, што па сцэнары маюць атрымацца не горш за кубкавыя трылеры. За ўсю гісторыю супрацьстаяння ў вышэйшай лізе дома «Дынамо» ніколі не саступала цукровым. За 7 сустрэч бела-блакітныя прапусцілі толькі 2 мячы, што дазволіла гасцям сцягнуць нічыю ў 2016 годзе. Усё астатняе выключна дамінаванне бела-блакітных. Праўда, з адной абмоўкай. У мінулым першынстве Слуцк упершыню скарыў канкурэнтаў, хай на ўласнай глебе. Адбылося гэта амаль дзень у дзень з надыходзячым двубоем, 5 траўня. Цікава, ці закальцуецца гісторыя наноў? Цікава і тое, што цукровыя завітаюць у Мінску якасці не проста лідара чэмпіянату, але і самай выніковай каманды. Шмат у чым дзякуючы Мухамаду Бала, форварду, што на мінулым тыдні здабыў камандзе перамогу над Белшынай і стаў першым нігерыйцам на Беларусі, які аформіў дубль у вышэйшай лізе. «Дынамо» ў адказ супрацьпаставіць Слуцку драйв Яўгена Шыкаўкі, лепшага снайпера першынства. А таксама тое, што за 270 хвілін выступу ў народным стадыёне ў 2020 прапусціла толькі аднойчы. Гэта неверагодна, але апошні раз гарадзенцы перамагалі «Батэ» ажно ў 2014 годзе. Ды і то ў кубку і пры дапамозе дадатковага часу. Што ж да першынства, то там Нёман не ведаў поспеху ўвогуле з кастрычніка 2013-го. Традыцыі такія трэба разбураць. Калі гарадзенцы маюць намер вярнуцца ў таблічны топ-10 ды развіць поспех мінулага тыдня з перамогай над Рцарам БДУ. Хаця дагэтуль у сезоне пад началенай Квалевіча ў гасцях не перамагалі і не забілі ніводнага мяча. «Батэ» наадварот набраў хаду. 4 сустрэчы першынства запар Барысаў не прапускае, дзякуючы чаму неперарыўная сухая серыя Дзяніса Шчарбіцкага з уліка мінулага сезона складае ўжо 671 хвіліну. Гэта асабісты рэкорд брамніка, які да таго ж на тыдні ўцягнуў жоўта-блакітных у фінал Кубка Беларусі. Бязлітасна карае візаві і Станіслаў Драгун. У мінулым туры ён забіў свой 55-й мяч у эліце, чым спрыяў перамозе над Гарадзей. Яшчэ адна вікторыя і пры спрыяльных абставінах чэмпіён, што некалькі тыдняў таму знаходзіўся на доне табліцы, узначаліць гонку. Дадамо, што менавіта ў Барысаве Нёман пацярпеў адну з самых крыўдных параз у гісторыі. У першынстве 2015 «Батэ» дома знішчыў суперніка з хакейным лікам 7-1. Цягам 4 гадоў, што бакі сустракаюцца на вышэйшым прафесійным узроўні, Іслач мела толькі адну нагоду для радасці. У 2018 трапны стрэл Олега Патоцкага падараваў ваўкам мінімальную вікторыю. Усе астатнія сустрэчы нацыянальнага першынства Шахцёр выйграваў, прычым на сваім полі прапусціў толькі 2 мячы. Зараз, канешне, правесці матч на 0 будзе складана, бо на доўгі тэрмін вылецеў з абоймы асноўны абаронца Сергей Паліцевіч. Акрамя таго, у сераду каманда шыкоўна білася ў паўфінале з берасцейскім «Дынамо». І нягледзячы на перамогу, зараз спустошана фізічна і эмацыйна. Усё ж паўфінал прабіўся чэмпіён. З іншага боку, за 6 мінулых тураў засмуціць брамнікаў «Шахцёра» здолелі толькі Слуцк ды Жодзінская «Тарпеда». Ці здольныя ваўкі далучыцца да гэтай групы? А чаму б не? Больш за іх у першынстве забівае толькі Слуцк, ды і падначаленыя Жукоўскага мінімум гол у кожным туры ладзілі. А тут яшчэ Мікалай Януш да былых аднаклубнікаў завітае. Нагадаем, у ветэрана 99 трапных стрэлаў у вышэйшай лізе. Плюс матывацыя былых гарнякоў, ад якіх Салігорск адмовіўся без пазітыўных развіталак. Чым не штуршок Іслачы да 3-й перамогі запар і спробу ўскараскацца на самую высокую прыступку чэмпіянату.